Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Александр Кнырович и «Атмосфера». Скажите широ, вы «Мертвые души» Гоголя читали? Сюжет памятаете? Там один громадянин збудаваў вялікі бізнес на мёртвых. Вось і у нас адбылося нешта падобнае. І дзе б вы думалі? Канечне, на буйным дзяржпрадпрыемстве, якое, вядома, ратуюць за ваш кошт ужо 32 гады. І добра, каб гэта было адно злачынства гэтага тыдня. Не, яны ішлі па-дзяржаўнаму, упэўнена, гуртам, шчыльнымі радамі. Раскажам пра гэта, таксама пра тое, ці ўдасца ўратаваць грошы беларускіх прадпрымальнікаў, спаленыя ўжо на 22 складах Wildberries. Ці падтрымае іх дзяржава. А таксама пра тое, што беларускіх школьнікаў хутка будуць карміць салам, што бензін зноў падаражэў, а нафта патанела. Пра тое, як Лукашенко сабраўся адкрываць новы інавацыйны універсітэт і інвеставаць у інавацыйныя валёнкі. А яшчэ пра тое, чаму крэдыт на нерухомасць пад 1% гадавых – гэта, калі не падман, дык вельмі непрыгожы маркетынгавы прыём. Таму запарце сабе кубачак гарбаты, зрабіце бутэрброд і усажвайцеся, як мага ямчэй. Гэта «Атмосфера». І мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Паехалі! Дык вось, мёртвыя душы. І гэта не жарт. У Белкаапсаюзе, на тым самым прадпрыемстве, дзе сёння працуе больш за 30 000 чалавек, і колькасць гандлёвых кропак параўнальная з Еўраоптам, ён, у адрозненне ад Еўраопта, які вельмі фінансава паспяховае прыватнае прадпрыемства, гэты наш Белкаапсаюз пастаянна жарэ вашыя грошы і патрабуе асабістай увагі Лукашэнкі дзеля выхаду з няспыннага крызісу. І менавіта на гэтым прадпрыемстве знайшліся новыя чычыкавыя і скемелі, што можна скупляць прадукцыю насельніцтва і ў фермераў, а потым прадаваць яе Белкаапсаюзу пад выглядам закупак у насельніцтва. Але дзейнасць набыла такія памеры, што эфектыўных грамадзянаў спатрэбілася шмат. І, нячысты падбіў. У спісах тых, хто нібыта здаваў садавіну і гародніну на нарыхтоўчыя пункты, з'явіліся і непаўнагадовыя, і грамадзяне, якім даўным-даўно ўжо не да садавіны ці гародніны, бо яны на могілках. Прагналі праз такую схему 10 мільёнаў рублёў. І хтосьці ж недзе цяпер купляе яблыкі ці моркву, вырашаныя і пастаўленыя нябожчыкам. Жудасна неяк, праўда? Апошнія дні наогул былі ўраджайныя, не на збожжа. Вось інфармацыя пра тое, што неназваны дырэктар дзяржпрадпрыемства набраў хабараў на 200 000 рублёў і ў тым ліку 2 аўтамабілямі Audi. А крыху раней было заяўлена аб раскрыцці карупцыйнай схемы на 800 000 рублёў. Затрыманыя 44 удзельнікі. Завялі 45 крымінальных справаў. 44, 45. Чамусьці лічбы не сыходзяцца. А крыху раней яшчэ 12 справаў у будаўніцтве. І гэтак далей. Вам не здаецца, што нешта тут не так? Калі 32 гады ідзе бітва з карупцыяй, а яна меней не робіцца, то, можа, бітва не вельмі напружана. І нават страшна падумаць, мо яны спецыяльна ствараюць такую сістэму пад уласным кіраўніцтвам, а карупцыя ў нас, ясная рэч, пачынаецца з самой сям'і Лукашэнкі. І вось ствараюць яны сістэму проста, каб лягчэй было кіраваць гэтымі самымі чыноўнікамі. Бо на кожнага ляжыць шэрая папачка. Хоць, канешне, гісторыя з мёртвымі душамі – гэта нейкае асобнае дасягненне. Я б людзей узнагародзіў за выдумку, а потым ўсё роўна пасадзіў бы. Мінскі саюз прадпрымальнікаў звярнуўся да ўладаў з просьбай дапамагчы абараніць беларускіх прадаўцоў тавараў на Wildberries. А іх 22 000. І аб'ём продажу ў мінулым годзе быў 3 мільярды 800 мільёнаў рублёў. Гэта ў цэлым. Але улічваючы суадносіны рынкаў, можна смела меркаваць, што аб'ём продажу ў Расіі праз Wildberries беларускімі ўдзельнікамі набліжаўся да $1 мільярда.
А гэта значыць, што на складах у Расіі можна заставацца беларускіх тавараў на суму да 100 мільёнаў долараў. Не ўсе яны пакуль згарэлі. Але ЗСУ дзейнічаюць вельмі паспяхова. І такое адчуванне, што ў Расіі ППА няма наогул. Вось Пуцін ёсць, а ППА няма. Чаму я думаю, што беларусам ніхто нічога не верне? Тут усё проста. Фактычна атака беспілотніка – гэта рызыка, якой нельга спрагназаваць. Гэта форс-мажор паводле любога заканадаўства. І гледзячы на тое, як працуюць нашыя суды, нават калі дамова з беларускай дачкой онлайн-гіганта мае шчыліны, мае недакладнасці, рашэнне ўсё роўна будзе прынятае не на карысць прыватнага прадпрымальніка. І тут можна было б спытаць, а можа дзяржава сама з бюджэту нешта кампенсуе? Як думаеце? Паспрабуйце ўзгадаць, калі дзяржава сапраўды дапамагла прыватнаму бізнесу. Можа, ў час ковіду, калі ва ўсіх все падало? Не, ні капейкі. Прадпрымальнік – гэта вораг, таму даваць яму грошы азначае даваць іх ворагу. Тут ёсць толькі адно цікавае пытанне. Ці будзе дзяржава абараняць інтарэсы Беллегпраму? Ці нешта яму кампенсаваць за спалены тавар? Бо 15 яго фабрык таксама нешта прадавалі праз найбуйнейшы маркетплейс. Як думаеце? Даведаемся аб гэтым у наступных серыях займальнага серыялу ад рэжысёра Зяленскага. Крэдыт на нерухомасць пад 1% гадавых. Такая фактычная рэклама пайшла ад аднаго банку. Прывабна? Так, але чытайце уважліва. Такая паніжаная стаўка толькі на першыя 2 гады. А далей класічныя беларускія 15% гадавых. Бераце? Ну, калі крэдыт разлічаны на 10 гадоў, гэта азначае, што ўзважаная стаўка ўсё роўна атрымліваецца вышэй за 12,2% гадавых. Пры інфляцыі ў краіне 6% і стабільным курсе долара. Як думаеце, выгадна? Сёння ў Польшы іпатэка 6,5 гадавых у злотых, у Літве 4% у еўрах. І вось гэтыя беларускія зніжкі ўсё роўна спекуляцыйная стаўка. А яшчэ трэба прыгледзецца, ці не хаваюць прадаўцы, якія ўвайшлі ў такую праграму, высокія цэны за гэты 1%. Гэта не падман. Гэта проста вельмі неэтычны маркетынг на фоне падаражэння кватэры ў Беларусі адразу на 27% за паўгода. Бензін падаражэў і таксама на 1%. Пры гэтым нафта патанела. Гэта каментаваць, толькі псаваць. Паехалі далей. Вы гатовыя карміць сваё дзіця салам? Не так даўно яго рэабілітавалі, калі я правільна зразумеў. Цяпер захворванне сардэчна-судзіннай сістэмы не звязаны наўпрост з колькасцю спажываных лушчаў. Але, тым не менш карміць салам дзяцей у школах пакуль не прыйшло ў галаву ні ў адной еўрапейскай краіне. Акрамя, Беларусі. Свежая пастанова ўраду, якая пачне дзеяць 1 верасня і датычыць школьнага харчавання, здымае абмежаванне на выкарыстанне сала ў школьным рацыёне. Смачна есць, дзетачкі. А Лукашенко сабраўся адкрываць новы універсітэт. І не аграрны і нават не нешта пра міліцыю, КДБ ці следчых. Трохі дзіўна, але новая навучальная установа будзе называцца Акадэмія інтэлектуальных тэхналогій. І вучыць там будуць... Давайте послухаем. Но это должно быть прикладное направление. Это прежде всего должно быть для жизни. Пускай на определенную перспективу. Но желательно не на отдаленную. Желательно, чтобы мы, Владимир Степанович, при жизни еще что-то создали. Создать надо то, что будет нужно завтра и послезавтра. Еще раз ориентирую вас, Александр Яковлевич, и вас прежде всего, что это нам надо завтра. А не послезавтра, и там, как это фундаменталисты нам обещают. Ну, як вам? Рушым туды, за Гарвардом і Оксфордом. Вельмі шчыра кажучы, хацелася, але, здаецца, пакуль не атрымаецца. Універсітэт – гэта ж усё ж такі не будынкі, парты і сталоўкі. Гэта найперш выкладчыкі. А каго ты можаш прыцягнуць, калі стаўка выкладчыка ва ўніверсітэце ад 1000
до 1600 рублёў. Гэта учорашнія звесткі. Рэспубліканскі банк вакансій. Стаўка ў 2-3 разы меньше, чым сярэдні заробак у краіне. Хто там працуе? Ну або энтузіясты, фанаты сваёй справы, якіх мала. Або людзі, якім ужо нічога не трэба. І дзе ж мы возьмем выкладчыкаў для новай акадэміі? І колькі мы будзем ім плаціць? Ідэя відавочна нерэалістычная. Гэта чарговая фантазія, цацка Лукашэнкі. І пытанне тут толькі адно. Колькі выцягнуць грошай з вашых кішэняў? Я ўпэўнены, што гэты прафесіяналы пачнуць не з настаўнікаў, а з распілу на будаўніцтве вучэбных корпусаў. Можам нават з вамі паспрачацца, пайсці ў заклад. Гатовы? Калі вы за, дык пастаўце лайк нашай праграме і пакіньце каментар. Калі вы цяпер у бяспецы. Гэтым вы дапаможаце беларусам унутры краіны пабачыць гэтае выданне. А мы рушым далей. І вось тут наша любимая рубрика Качанова. У ёй чарговая, інавацыйная, інвестыцыйная, інтэлектуальная. Якое б яшчэ слова на «і» падабраць? Увогуле, чарговае дзівоснае рашэнне Лукашэнкі. І гэтым разам вашыя грошы ідуць смілавіцкай валяльна-лямцавай фабрыцы. 17 мільёнаў рублёў з дзяржаўнага інавацыйнага фонду. Вось, падкажыце мне, што такога сучаснага, інавацыйнага трэба укараніць на цэлы 17 мільёнаў дзеля вытворчасці валёнак? Я, шчыра кажучы, нават цяжка уяўляю. Гэта маленькая фабрыка, якая робіць класічную прадукцыю. Добра ці кепска я не ведаю, не карыстаюся. А апошнія фінансавыя паказнікі, якія былі ў адкрытым доступе, казалі пра страты. Дык навошта ж мы спрабуем зберагчы гэты народны промысел? Тым больш, што валёнкі на гэтым месцы валялі яшчэ 400 гадоў таму. Дакладна трэба за 17 мільёнаў рублёў. Глядзіце, каб пасля засваення сродкаў вашых дзяцей не абавязалі ў школу прыходзіць у смілавіцкіх валёнках. Чаго добрага уключаць у абавязковы рэестр. Але зрэшты, што ж я сам рашэнне падказваю? Не слухайце мяне. Добрыя будуць валёнкі, інавацыйны. Пойдуць, на экспорт. У Зімбабве, там, М'янму, Інданезію. Жудасная карціна. 9 жніўня для мяне, хай трагічны, але знакавы дзень. 6 гадоў таму мы, беларусы, сказалі сваё слово. Паказалі, якія мы насамрэч. Паказалі, што мы не рабы, не жывёліны, не безмоўнае быдла, ўсё жыццё, ўсё жаданне якога толькі жэрці і спаць, толькі чарка і скварка. І тэлевізар з Салав'ёвым і Азаронкам ці з Газманавым і Саладухам. Паказалі, што мы хочам большага, што хочам жыць у іншай, светлай, сучаснай, паспяховай краіне. І што той вобраз, які 26 гадоў запар культываваў Лукашенко, ён нам не падабаецца, нас не задавальняе. Мы не прагнем назад у Савецкі Саюз, у сацыялізм. Краіна ўжо стамілася ад свайго дыктатара. Што змянілася за 6 гадоў? Ці стала краіна іншай? Так, яна стала нашмат горшай, чым была. Цяпер гэта не толькі краіна забаронаў і рэпрэсіяў, палітвязняў і соцень тысяч вымушаных мігрантаў. Цяпер яшчэ і краіна, замазаная крывёю украінцаў. Ці сталі мы іншымі? Таксама так. Больш цынічнымі, больш абпаленымі, больш дасведчанымі. Ці пачалі мы хацець іншага? Не. Не. І яшчэ 1000 разоў не. Усе тыя, хто прагаласаваў за перамены, а іх былі мільёны, палова насельніцтва краіны, все яны не полюбілі Лукашэнку, не полюбілі ягонага убогага погляду на свет, на гісторыю, на будучыню. Рэжым стаіць на 2 апорах – Крэмль і сілавікі. Што будзе,
калі пачнуць хістацца вежы Крамля. А так здарыцца, я ў гэтым упэўнены. І гэта будзе даволі хутка. І з'явіцца наступнае акно магчымасцяў. Я ў гэта веру. Дзеля гэтага мы робім атмасферу. Захоўвайце веру, дарагія мои гледачы. І са святам. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнырович. Пабачымся ў наступным выданні. Бывайце.